Зімой на ўзлеску аднаго казачнага леса вясковыя дзеці вылепілі снегавіка. Самага сапраўднага, з вачыма-вугельчыкамі, носам морквінай і ротам. Стаяў бы гэты снегавік ды стаяў, але яго нос-морквачка салодзенькі, смачненькі, прывабіў зайчанят, вушасціка і таўстуна, якія ўжо некаторы час сачылі за гульнямі дзяцей. А зайчаняты прывабілі хітрую лісіцу. Ды яшчэ і снегавік аказаўся нейкі незвычайны. Вось так і пачынаюцца прыгоды галоўных герояў у тым самым казачным лесе. А што з імі здарылася далей, можна даведацца, прачытаўшы казку Геннадзя Аўласенка «Снегавік і вясна», якую вы знойдзеце на паліцах нашай бібліятэкі.